Да нашага эфіру далучаецца аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы «Прасвет» Сергей Пеляса. Сергей, вітаю цябе. І вось адразу такое пытанне. Не першы раз Лубянка хваліцца тым, што затрымоўвае беларуса. Менавіта нашага суайчынніка, які нібыта рабіў дыверсіі на расійскай чыгунцы. На твою думку, ці гэта нейкая такая выпадковасць, ці гэта мэтанакіраваная інфармацыйная палітыка ФСБ, ці проста рэчаіснасць, што сапраўды беларусы удзельнічаюць у супраціве на тэрыторыі Расіі? На гэтым відэазапісе, які нам паказалі, ФСБшнікі, кідаецца ў вочы адна важная дэталь. Хлопец, якога затрымалі ў гаражах, мае на сабе вайсковага тыпу заплечнік, тактычны заплечнік. Пытанне. Асоба, якая рыхтуе дыверсію на тэрыторыі Расіі, будучы замежным грамадзянінам, з выкарыстаннем прыладаў выбуховых ці нейкіх запальных, ці будзе насіць на сабе вайсковы заплечнік. Я, калі быў на ягоным месцы, я б не насіў вайсковага заплечніка, тому што гэта выглядае падазрона. Я бы апранаўся больш, скажем так, менш кідка, а напэўна без вайсковых розных элементаў. Я разумею, што вайсковыя заплечнікі могуць быць часткай моды, але тым не менш гэта кідаецца ў вочы. Мне гэта як бы в гэтым відэо не падабаецца. Другая справа. Каб зразумець, што гэта беларус, варта было б пабачыць відэазапіс з ім, пачуць ягоны голас, груба кажучы, беларускі акцэнт у ягонай мове, і пабачыць ягоныя дакументы, то бок ідэнтыфікаваць, ці сапраўды гэта асоба з'яўляецца грамадзянінам Беларусі. Гэта з аднаго боку. З другога боку, я бы не здзівіўся, калі б сапраўды гэта быў беларус, таму што падобныя дыверсіі, выкананыя беларусамі супраць пуцінскага рэжыму, інфраструктуры Расійскай Федэрацыі ўжо раней былі, недавно. З пункту гледжання украінскіх спецслужбаў вельмі выгадна мець на службе беларусаў. Чаму? Таму што беларус выклікае менш падазрэнняў, чым украінец. Беларус не мае акцэнту украінскага, які вельмі цяжка схаваць. І гэта не жарт і не моя выдумка. Я записываў інтэрв'ю з прадстаўніком адной з украінскіх вайсковых частак, дзе служаць беларускія добраахвотнікі, і ён сам пахваліўся тым, што беларускія ваяры у збройных сілах Украіны могуць зайсці ў расійскі акоп, пачаць размову з расейцамі па-расейску, нібыта яны расейскі, то бок зрабіць выгляд, падшыцца пад расейцаў. Расейцы пачынаюць дыялог, і тут беларусы пачынаюць дзейнічаць, так? То бок яны ўціраюцца ў давер да расейцаў. Украінцы маюць праблемы з акцэнтам. Это самі украінцы заўважылі. Я бы не здзівіўся, то есть такі агент, такі супрацоўнік, ён карысны, ён можа правесці такую аперацыю. І мы памятаем, што беларусы праводзілі, пры умове, што гэта былі беларусы, падобныя аперацыі у Сібіры, мне здаецца, на Байкала-Амурскай магістралі у Сібіры, гэта было недавно, некалькі тыдняў назад. Так, сапраўды, калі мы кажам пра валоданне расійскай мовай, гэта той выпадак, калі веданне мовы ворага можа моцна дапамагчы. Сергей, вось ты таксама згадаў пра тыя дыверсіі на Байкала-Амурскай магістралі, і сапраўды ФСБ тады таксама публічна заяўляла, што гэта зрабіў беларус, што вось зноў нашыя суайчыннікі так стаяць за гэтым актам. У мяне вось таксама такое пытанне, уласна, як мы павінны ўспрымаць гэтую інфармацыю, таму што з аднаго боку вядома, што ФСБ скажа то, што яны хоча, так? Вось. Але з другога боку вядома, што трэба змагацца за сваіх людзей, трэба змагацца за беларусаў. Ну і вядома, што так ці інакш, але калі мы чуем пра беларускі супраціў, ну гэта таксама гонар для нашага народу. Мы ведаем, што ад пачатку вайны беларускія дыверсанты, сабатажысты праводзілі аперацыі на чыгунцы на тэрыторыі Беларусі. Таксама былі праведзеныя аперацыі на чыгунцы у Брянскай вобласці, на тэрыторыі Брянскай вобласці, якая мяжуе з Беларусю. Канешне, хутчэй за ўсё там дзейнічалі украінскія дыверсанты прафесійныя, але ніхто не ведае гэтага дакладна на 100%. Так? Наступны эпізод – гэта затрыманне пасля інцыдэнту атакі на чыгунку на далёкім усходзе ці ў Сібіры Расіі. І вось яшчэ адзін. То бок ужо ёсць пэўная тэндэнцыя таго, што беларусы схільныя да збройнага супраціву асіметрычнымі метадамі супраць Расійскай Федэрацыі, як на тэрыторыі Беларусі, так і на тэрыторыі варожай, то бок на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Беларусы праводзяць такія аперацыі. Пры умове, што гэта, канешне, праўда, не фейк. Што нам з гэтым рабіць?
пажадана было б выясніць асобу гэтага чалавека, гэтага хлопца, і паспрабаваць яго абараніць. Па-першае, звярнуцца да Украіны па магчымасць включыць яго ў спісы на абмен беларусаў, якія служылі на карысць Украіны і праводзілі дыверсіі ў Расіі, на расейцаў, которые праводзілі падобныя дыверсіі на тэрыторыі Украіны. Абмен правесці, абмяняць гэтага гераічнага хлопца, калі ён сапраўдны герой, а не фейкавы актор, так, якога нам кіно, з якім нам показала ФСБ. Яго трэба абараняць. Але спачатку трэба выясніць, ці сапраўды гэты хлопец рэальны.